Яшчэ 29 асобаў і 7 юрыдычных асобаў. Пасля доўгіх размоваў ды няспыннай працы каардынацыйнай рады і Святланы Ціханаўскай, такім ёсць спіс новага трэцяга пакету еўрапейскіх санкцыяў супраць беларускага рэжыму. А мелася быць, прынамсі, удвая болей. Хто спыніў Брусэлі ці Еўропа наогул можа дазволіць сабе рэальны эканамічны удар па афіцыйным Менску? Всеволод Шлыкоў. Еўрапарламент у гэтыя дні амаль пусты. Брусэль знаходзіцца ў рэжыме карантыну, большасць сустрэчаў праводзіцца онлайн, і сэрца аб'яднанай Еўропы адкрылася адмыслова для Святланы Ціханаўскай і яе прадстаўнікоў. Прэмія Сахарова момант прыемны, але чаканы ды ўсім вядомы. Паседжанне ў сераду было важным экзаменам для беларускай апазіцыі і ацэнкай намаганняў па пакаранні беларускага рэжыму за дзяржаўны тэрор. Калі коротка, лабісты больш жорсткага адказу Менску расчараваныя. Видя эти результаты, я не удовлетворен. Потому что я думаю, что 29 дополнительных лиц и 7 компаний или юридических лиц, это недостаточно для того, чтобы наш ответ был бы пропорционально значим по ситуации, оценивая ситуацию. Поэтому я думаю, что не достигнуто то, что должно было быть сделано. У спісе самыя вядомыя асобы тых, хто дакладна звязаны і з фінансамі Лукашэнкі і адказны за злачынствы беларускага рэжыму. Нават пакаранне гэтых шмат для каго відавочных фігураў неверагодна доўгі ды цяжкі працэс. Основная работа – это предъявление доказательств всех нарушений прав человека Лукашенко режимом и всех тех, кто его финансирует. Для того, чтобы эти санкции были введены, необходимы огромные пакеты доказательств против этих людей. Без абсалютнай упэўненасці ў тым, што менавіта гэтыя асобы і арганізацыі фінансуюць рэжым або датычныя да злачынстваў, ніякі вонкавы ціск немагчымы. Натуральна, сама Святлана Ціханаўская таксама не хавае пэўнага расчаравання. У нас в стране эскалация насилия. Людей все так же сажают, людей все так же пытают в тюрьмах. Люди чувствуют себя небезопасно уже в своих квартирах, дворах. И небезопасно ходить, говорить, уже скоро станет небезопасно дышать. Поэтому мы настаиваем, конечно же, на следующем пакете санкций, конечно же, потому что это даже несерьезно. Пакуль Ціханаўская каардынацыйная рада гучна кажуць пра патрэбу дапамогі беларускаму грамадству і ціску на ўлады, па другім баку ідзе іншая, ціхая і, як бачым, таксама эфектыўная праца. Лабісты Лукашэнкі не дарма ядуць свой хлеб і найбольш удала працуюць за Латвіяй ды Нямецчынай. Латвия вам, например, скажет, у нас бизнес остановится. Германия скажет, у нас бизнес остановится, потому что у нас старые отношения с русским бизнесом, который тоже финансирует Лукашенко. У гэтай хвіліны беларускі рэжым фінансуюць і мільёны беларусаў, што плоцяць падаткі ды купляюць прадукцыю дзяржаўных прадпрыемстваў. Абвешчаны Святланы Ціханаўскай агульнанацыянальны страйк дэ-факта не адбыўся, але гэта гульня ў доўгую і перспектывы ва ўладаў далёка не вясёлкавыя. Еўрапарламент у сваіх документах параіў, каб Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця і некаторыя іншыя інстытуцыі не супрацоўнічалі з беларускімі ўладамі. А інвестары яны самі бачаць, што калі такая палітычная нестабільнасць, калі гэта ўлада ўжо хістаецца, то ўкладаць сюды грошы гэта гіблая рэч. Ды што бы мог зрабіць Брусэль? Дыктатура ў Беларусі ні для каго не навіна, і Еўропа жыве поруч з ёй вось ужо чвэрць стагоддзя. Адключаць сістэму міжнародных плацяжэй SWIFT, як патрабуе частка апазіцыі, Беларусь можа перайсці на расійскі аналаг. А што, акрамя візавых абмежаванняў ды кропкавых заморозак актываў? Секторальныя санкцыі, там забарона ўвогуле на нейкіх цэлых сектараў эканомікі пакупляць прадукцыю. Але гэта балючы удар і па беларускаму грамадству, і па простым людзям. Прыхільнікі так званы рэалпалітык звяртаюць увагу на тое, што, маўляў, Беларусь жа гэта не Расія, а нават супраць краіны-агрэсара рашэнне аб сектаральных санкцыях выпрацоўвалася доўгімі месяцамі. Афіцыйны Менск нікому з суседзяў вайной не пагражае, лічба ахвяраў не перакрочыла і дзясятка, існуе просьба куды больш праблемных і небяспечных для цывілізаванага свету краінаў. Але тое, што прымаюцца нават такія, падавалася бы, сціплыя санкцыі, азначае, што прагматычны падыход саступае. Так, можна казаць пра тое, што ў Беларусі не адбываецца грамадзянскай вайны на сённяшні дзень, але тым не менш той узровень рэпрэсій, які мы назіраем за апошнія 4 месяцы, ён беспрэцэдэнтны для Беларусі, і ён пачынае ствараць пагрозу для рэгіянальнай стабільнасці. Мы
бачым, што шмат людзей ўжо пакінулі тэрыторыю Беларусі. Тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта кваліфікуецца як масавыя рэпрэсіі. У Европе разумеюць, што незадаволенасць Лукашэнкам нікуды не дзелася, што пасля сканчэння антыковідных і памежных абмежаванняў хваля ўцекачоў стане толькі большасць, але і перабольшыць за ціскам на беларускі рэжым Брусэль вельмі не хоча. У еўрапейскіх палітыкаў ёсць яшчэ ў галаве такое меркаванне, што калі занадта ціснуць, то можна ўціснуць Беларусь у Расію. Так што добра і так, што Еўропа ўсё ж такі трымае ў полі зроку беларускае пытанне, але безумоўна, што будучыню Беларусі найперш будуць вырашаць самі беларусы. У выніку меншыя санкцыі на рэжым Лукашэнкі гэта нават не параза ў вайне, а меншая, чымся спадзяваліся перамога дэмакратычных сілаў. Лукашенко трымае ўладу дружкамі амапу ў самой Беларусі, але хто гэта прызнае? Святлана Ціханаўская сустрэлася на афіцыйным узроўні з 25-ным кіраўнікоў замежных дзяржаваў і запрошаная на інаўгурацыю 46-го прэзідэнта ЗША. А Лукашенко пасля выбараў пабачыўся праз скайп толькі з калегамі па АДКБ і ЕАЭС, ды папрасіў дапамогі ў Пуціна.